Вітаю, з вамі Аксана Вечар і нацыянальны хіт-парад у эфіры Беларусь 3. Прыйшло лета, і самы час шукаць зёлкі для разнастайных замоў. Працягнем шукаць агульнае і ў розных фальклорных жанрах. Але спярша развітаемся з народнымі песнямі ў сучаснай апрацоўцы, за якія вы аддалі мала галасоў на гэтым тыдні. І першымі пакідаюць наш хіт-парад удзельнікі ансамбля «Весялуха Нью» з трэкам «Каліна Маліна». Каліна, маліна, чаго ж ты не цвіцеш? Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Раз, два, ці тры, да раз і два. Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Чаго ж ты да мяне учора не прыйшоў? Зайшоў я на ганак, ды дожджык пайшоў. Раз, два, ці тры, да раз і два. Зайшоў я на ганак, ды дожджык пайшоў. Каліна, маліна, чаго ж ты не цвіцеш? Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Раз, два, ці тры, да раз і два. Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Ай да, ці тры, да, ай да, ці тры, да, ай да, ці тры, да, ай да, да, ці тры, да. Дурыш, казача, ты бацьку свайго. Я ўчора гуляла, дажджу не было. Раз, два, ці тры, да раз і два. Я ўчора гуляла, дажджу не было. Дурыш, казача, ты маці сваю. Ты ўчора праводзіў сяброўку маю. Раз, два, ці тры, да раз і два. Ты ўчора праводзіў сяброўку маю. Каліна, маліна, чаго ж ты не цвіцеш? Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Раз, два, ці тры, да раз і два. Чаго ж ты, казача, да мяне не ідзеш? Калі ўсё пасохла, ўсё павяла, як спявае Настасья Краўчанка, то ішлі да шаптухі або знахаркі. Тыя толькі шапталі замовы ды варылі зёлкі, а розныя прадметы не выкарыстоўвалі, як нож, напрыклад, бо баяліся, што іх назавуць вядзьмаркамі і абвінавацяць у чараўніцтве. А спяваць можна было, бо слова мела магічны характар. Праўда, Настасья гэтага не адчуе, бо і ёй мы кажам да пабачэння. Посохло всё повяло, прийди, білий мазалей. Всё посохло, всё повяло, толькі траўка зеляней. Ніхто мяне не жалее. Прыйдзі, мілы, пажалей. Прыйдзі, мілы, прыйдзі, мілы. Прыйдзі, мілы, пажалей. Посохло всё повяло, прийди, білий мазалей. Пажалеў бы мяне, мілы, ты не думаеш ты браць. Цераз месяц, цераз другі ты надумаўся бросать. Цераз месяц, цераз другі ты надумаўся бросать. Як думаеш пакідаць, то давай скарэй кідай. Толькі тайнага словечка нікаму не перадай. Толькі тайнага словечка нікаму не перадай. Калі чалавек збіраўся ў зялёны бор, то яму чыталі замову ад змей і ад розных звяроў. Ад слоў, што змяя нарабіла табе, то і няхай ёй стане ў труне, і да слоў шлі палямі, лясамі, каб не зачапіў ні звер, ні людзі, ні ўрокі, замоўка ніяка на свеце хвароба. А можна было і проста песню заспяваць, як арт-гурт «Багач». Праўда, кампазіцыя «Ой, борам, борам» не дапамагла яго ўдзельнікам застацца ў нашым вакальным спаборніцтве. Ой, борам, борам, баравіною, ой, хто там едзе вечарыною? Ой, едзе, едзе Іванка п'яны. Адчыні, дзеўка, я твой каханы. Ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дай, дай, да. Не ашынюся, мамкі баюся, перад табою лістам сцялюся. Ой, лістам, лістам, баравіненькім, перад табою усёй маладзенькім. Каб была пані, я свайго мала, все вароцікі пачыняла. Я не багачка, не украіначка, свайго Іванкі гаспадынячка. Ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дари, дари, дай, дай, да, ой, дай, дай, да. Ой, борам, борам, баравіною, ой, хто там едзе вечарыною. Адкуль у тых шаптух бярэцца дар, ніхто не ведае. Хтосьці кажа, перадаецца ў спадчыну, а хтосьці лічыць, што ўзамен за якое-небудзь калецтва, напрыклад, згублены зрок або слых. Анастасія Гуніна спявае, што ўсё бярэцца з-пад гор гары. Толькі месца ў нашым хіт-парадзе з аднайменнай кампазіцыяй яна там не знайшла. Из-под гор горы едут мазуры. Едут, едут мазурочки, вязут, вязут барвиночки, вянки золоты, эх, вянки золоты. Ехали вночи по лесной глуши. Стук враз океночка, выйди с сердца на ганочек, дай коню воды, эх, дай коню воды. Не могу я стать, коню воды дать, бо мне мама приказала, каб я с хлопцем не стояла. Мамы боюся, эх, мамы боюся. Бо мне мама приказала, каб я с хлопцем не стояла. Мамы боюся, эх, мамы боюся. Часта дзеці знахараў нажываюцца на іх славе і кажуць, што ім у спадчыну перадаўся дар лекавання. Але на самой справе гэта аферысты, да якіх з цягам часу людзі перастаюць хадзіць. Такая іх доля. Апошнімі пакідаюць сёння нашу музычную абойму удзельнікі ансамбля «Наследие» з песняй «Доля моя». А что же мне молодой робить? Почем милый гулять и ходить? Ой, доля ты, доля моя, почем милый гулять и ходить? Ой, доля ты, доля моя, почем милый гулять и ходить? Ой, пошла я суседку пытать, ой, як же мне милого лякать? Ой, доля ты, доля моя. Кажушыну да гары, а на ногі надзявай рукавы. Ой, доля ты, доля моя, а на ногі надзявай рукавы. Ой, доля ты, доля моя, а на ногі надзявай рукавы. Мама, лягай на пярыну спаці, а як прыйдзе, пачынай лякаці. Ой, доля ты, доля моя, а як прыйдзе, пачынай лякаці. Ой, доля ты, доля моя, а як прыйдзе, пачынай лякаці. Найбольш знахараў было сярод паляшукоў. Нездарма існуе такая прыказка: «Калі патрэбна, паляшук і чорта запражэ чысціць балота, а яшчэ і сваіх дзяцей даглядаць прымусіць». Мы нікога не прымушаем, але вы можаце падтрымаць галасамі пяцёрку выканаўцаў, якія жадаюць вярнуцца ў наш хіт-парад. І першым хоча патрапіць у дзесятку спявак Шыр з песняй «Ой ты груша моя». Слухаем. Ой, ты груша моя, раскудравая, ты вясною узышла, летом выросла. Ты вясною узышла, летом выросла. На крутой бережок похилилася, на крутой бережок похилилася. Там сидела удава поздно с вечера. Там сидела удава поздно с вечера, зажигала свечу с воска с белого. Дожидала я на своего милого. Ой, ты груша моя, раскудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. Што яднае знахара са спеваком? Гэта любоў да слова і рытму, бо часта замовы маюць свой рытмічны малюнак, а таксама добрая памяць, каб запомніць усе тэксты. Такой здольнасцю можна пахваліцца і Іван Зданюк, таму можаце смела галасаваць за песню ў яго выкананні «Ой там каля лесу». Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Не пойдзе казача з табой у камору, баіцца дзяўчына людзей нагавору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць благога. А тая дзяўчына лягла. цвяточак, устала дзяўчына, як белы платочак. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Кажуць, што сапраўдныя знахары нікому не адмаўляюць і ўсім дапамагаюць. Цікава, а ці нашапталі яны Наталлі Арловай, каб яна патрапіла ў дзесятку нашага хіт-парада? Давайте праверым і паслухаем кампазіцыю «Ой на горке каліна». Я каліну ламала, да ламала, мала. Я каліну маладзенькі ламала, ламала. Я пучочки вязала, вязала, вязала. Маладзенькі, прыгоженькі вязала, вязала, вязала. Маладзенькі вязала, прыгоженькі. Ой, на горке. Ой, на горке. Край дорожки кидала, да кидала. Край дорожки молоденький кидала, кидала. Едем, милый, со двора, со двора, со двора. Молоденький, пригоженький, со двора, со двора. Возьми, милый, да со двора возьми, милый, с собою, да. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке, ой, на горке, ой, на горке, ой, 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 возьми, милый, да со двора возьми, милый, с собою, да. Шаптухі кажуць, што ад спуду дапамагаюць васількі. А вось што вылечыць можна макам, падкажа ў наступнай песні Святлана Агарвал. Ой, пасею маку над вадою, ой, зарастай маку лебядою. Няма ў мяне бацькі, ні мацеры, няма ў мяне брата, ні сястрыцы. Знахары не толькі словам варажылі і лячылі ад розных хвароб, а некаторыя і косткі ўмелі ўпраўляць і звіхі вылечваць. У тэму будзе і наступная песня «Варожка» у выкананні Ангеліны Рафальскай. Пойду до ворожки, пойду ворожить. Ці милый приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ці милый приедете, там будешь жить. Ці милый приедете, ці милый приедете. Ох, выпал до мяне бубновый валет. Товарищ приехал, а милого нет. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Товарищ приехал, а милого нет. А милого нет. А милого нет. Чаму ж ты, миллионах, вчера не пришел? Я вышел на ганах, там дождик пошел. Чаму ж ты не пришел? Я вышел на ганах, дождик пошел. Дождик пошел. Дождик пошел. А манишь миллионок папашу свайго. Я вчора гуляла, дажу не было. Обманешь миллионок мамашу свою. Ты вчора проводил подружку мою. Проводил подружку, проводил подружку, проводил подружку, проводил подружку. Пойду до ворожки, пойду ворожить. Пойду я другого себе ворожить. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пойду я другого себе ворожить. Пойду другого ворожить себе. Пойду до ворожки, пойду ворожить. Ти, милый, приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ти, милый, приедете, там будешь жить. Ти, милый, приедете, ти, милый, приедете, ти, милый, приедете. Ти, милый, приедете, ти, милый, приедете, ти, милый, приедете. Як даведацца, ці сапраўдны знахар? Кажуць, што тыя, хто валодаюць такой сілай, ніколі не назавуць цану сваёй працы і не папросяць грошы. Маўляў, хто колькі дасць, як аддзячыць, так і добра. А нашы артысты аддзячаць вам за галасы, сябры, сваімі песнямі. Самы час агучыць дзесятку лідараў. І адкрые сёння наш музычны рэйтынг гурт «Беларускі гасцінец» з кампазіцыяй «Цераз поле». 10-я прыступка. Через поле широкое протягнена нитка, чом до мяне не приходил, ночка была витка, чом до мяне не приходил, ночка была витка. Чом до мяне не приходил, калі ж я чакала, можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Як поле широкое, ой, ты поле моё, моё. Я не спала, я думала, голова болела, а у мяне целую ночку свечашка горела, а у мяне целую ночку свечашка горела. Не ходи ты каля хаты, не топчи мне градку, я ж до тябе ты не выйду, Пачакай да ранку. Мой калега Дмітрый Карась працягвае губляць пазіцыі. Сёння толькі дзявяты. Варта актывізавацца яго прыхільнікам і аддаваць свае галасы за песню «А богатыра». А в богатира була одна дочка, ноги як волоки, в очі як сороки, ой, само як сова. Батько її бив, ой, бив давучи, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Вона і за зла спатоньки лягла, устала раненько, умилась біленько, ой, дай поснідала. І з'їла вола, ще й був барана. 70 поросят, 4 бочки каші, ой, де не наїлася. Пэўна, працавітая дзяўчына, калі так пад'ядае. А яшчэ сапраўдныя знахаркі не перабольшваюць свае сілы. Яны лічаць, што сёння ёсць хваробы, ад якіх замовай не вылечыш. А знахарства толькі можа дапамагчы медыцыне, паспрыяць ёй. Тое ж і з песняй, што, як вядома, жыць дапамагае. Пераканае ў гэтым Ганна Трубяцкая. Трэк «У даліне верба» толькі патрапіў у наш хіт-парад і адразу заняў 8-ы радок. Под ей лужа нагневалася жена на мужа, взяла пярыну, шей кажучыну, полезла спать. сіла музыкі даказана навукоўцамі, і ў Германіі кружэлкі з музыкай даўно можна набыць у аптэках. Вось паслухайце трэк «Каля рэчанькі два дубочкі» ў выкананні Валянціны Альшанскай, і вам адразу стане лепей. Сёмая прыступка. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Першы кажа, я люблю, першы кажа, я люблю. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Другі кажа, я возьму, другі кажа, я возьму. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Третій каже, жить буду, третій каже, жить буду. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. На ўсходзе Беларусі ёсць такая замова: «Маладзік, маладзенчык, у цябе залатыя рогі, а нам бягучыя ногі». У Алегавай хаце, каб на год не было клапот, каб Алег і яго сямейка не балелі цэлы год. А мы зараз паслухаем песню пра пана Алега. Яна прынесла Дмітрую Качароўскаму шостае месца. А пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила яна за три города, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную жену, Бог ему дал, умную жену, Бог ему дал. В першым городе дал всё пану я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В другім городе дал всё попал я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В третьем городе дал всё мужики, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Ой, паны будут долго пановать, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную, умную жену, умную, умную жену. Сёння гаспадарчыя замовы, каб быў ураджай і добры статак кароў або свіней, падаюцца мала цікавымі і непатрэбнымі, бо дабрабыт у сям'і залежыць не ад пасеваў і жывёлагадоўлі. Аднак калі павярнуць на экалагічную тэматыку, то і песня «Ой, не рубайце ў полі таполі» можа падацца надзвычай актуальнай. Святлана Шыманская сёння пятая. Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля реченьки, кликну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Каб не было пажару, казалі такую замову: «Рыжы, рыжы, у гумне не раскідайся, у гору не падымайся». А мы падымемся ў гору, бо ў нас ужо чацвёрты радок і песня «Ой на горцы» ў выкананні Настасьі Рачыцкай і Аляксандра Плацінума. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, рай, рай. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной воровы, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной воровы, ой-яй-яй. Ріду рай, ріду рай, ріду, ріду, ріду рай. Ріду рай, ріду, ріду рай, ріду, ріду рай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша валы пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Нашы продкі верылі, калі роды ў жанчыны ідуць кепска, то мужу трэба бегчы на дарогу і першых сустрэчных прасіць стаць хроснымі. Калі хто згадзіцца, то дзіця народзіцца здаровым. Уладзімір Аўчук спявае: «Пад'язджаем мы да сяла». Цікава, ці не стаіць там хтось на дарозе з прапановай стаць хросным уладальніку бронзавай узнагароды нашага хіт-парада. Трэцяе месца. Запрашаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весела, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Эх! Каб наш карагод добрым быў, каб наш малады весел быў, каб наш малады весел стаў, бо да сябе дзейманьку ён взяў. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весела, каб наша сяло весела жыло. Хадзі, хадзі, дзеванька, да мяне, ой, да будзеш жонкаю для мяне. Хадзі, хадзі, дзеванька, да мяне, ой, да будзеш жонкаю для мяне. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весела, каб наша сяло весела жыло. Нашы продкі казалі, што брацца за замову, як і за песню, трэба з чыстымі думкамі і чыстымі намерамі. Песня пра чыстае поле сёння на другім радку, і выканае яе спявачка Кейсі, зразумела, з чыстымі думкамі і намерамі. В чистым поле буйный ветер подавает, буйный ветер подавает, широкую дороженьку замятает, дороженьку замятает. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ножка. В чистом поле темная ножка, молоденька, дробный дождик подошла до родной мамки подворотца, родной мамки подворотца. Отшини мне, родна маменька, в оконца, маменька, в оконца. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. Гэткім чынам, сустрэўшыся з шаптухамі і знахарамі, вы пераканаецеся, галоўнае ў тым, што ў гэтым свеце можна здзіўляцца на кожным кроку. А мы падышлі да лідара нашага хіт-парада, але спачатку яшчэ раз здзівімся, як размеркаваліся пазіцыі з 10 па другую. Пераз поле шырока. Гурт «Беларускі гасцінец», 10. Нітка, чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка, чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка. Батько і На 9-й пазіцыі Дмітрый Карась. Прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Взяла пярыну, шэй кажучыну. Ганна Трубяцкая, 8. Ой-ой. На сёмай прыступцы Валянціна Альшанская. Два дубошки. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудоечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. А у пана Олега умная жена. Дзмітрый Качароўскі, шосты. Умную жену, Бог яму дал умную жену. Загубила яна за три города, Бог яму дал умную жену, Бог яму дал умную жену. Вой, не рубайце ў На пятай пазіцыі Святлана Шыманская. Давайте мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Ой, на горцы, на пясочку, Рида, Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум на чацвёртым месцы. Рида, Риду, Риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. Ой, на горцы, на песочку, Рида, Риду, Риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка. Трэці Уладзімір Аўчук. Весяло, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Чистым Спявачка Кейсі на другім радку. Темная ножка, молоденька, Дробны дожджык. Некаторыя здзіўляюцца, што знахаркі шэпчуць на ваду. Тым больш не вераць, што ў калодзежы можа быць святая вада. А мяне здзіўляе, што Алена Шэўчык нікому не саступае першае месца. Што ж, віншуем яе ў чарговы раз з заслужанай перамогай і слухаем трэк «Ой, дзеўкі». Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь 3». Як бачыце, магія слова перадаецца не толькі ў замовах, але і ў песнях. А мы прынясем вам яшчэ чароўных кампазіцый праз тыдзень. Да сустрэчы!